на ўсім свеце безліч людзей уявіць нават, колькі складана, невядома сустрэнецца, дзе чалавек твой доўгачаканы, ці магчыма наогул сустрэць. Можа, гэта няздзейсная мара, ці магчыма ў руках шчасце мець, табе зноўку не пашанцавала. О, о, не пашанцавала. О, о, у далёкім куточку зямлі, а можа, в суседнім доме, дзесьці ёсць чалавек твой, заўжды вы проста пакуль незнаёмыя, і не трэба пакуль ведаць табе, які ёсць ён і як выглядае. Пачакай, ён таксама ідзе да цябе, ён ідзе на спатканне. О, о, на спатканне. О, о. Ты не верыш, але трэба павер, вы проста яшчэ не гатовыя. Толькі ты не губляй свой давер, а самота гэта з'ява часовая. Ты не верыш, але трэба павер. Ты не верыш, але трэба павер. Ты не верыш, але трэба павер. Ты не верыш, але у далёкім куточку зямлі, а можа, в суседнім доме, дзесьці ёсць чалавек твой, заўжды вы проста пакуль незнаёмыя, і не трэба пакуль ведаць табе, які ёсць ён і як выглядае. Пачакай, ён таксама ідзе да цябе, ён ідзе